І так як вучні, которые хадзілі за Езусам, убачылі Езуса пераменнага, убачылі з'яву Маісея і Ілі, і яны бачылі даўных прарокаў, бачылі адцоў старага запавету, то яны убачылі, што Езус сапраўды з'яўляецца тым месіяем. Ён з'яўляецца сынам умілаваным, сынам Божым. І гэтае адкрыццё, яно, ведаеце, вельмі складаны этап, бо калі пытаешся малых дзяцей на катэхезе, хто такі пан Езус, не? Ну то і дзеці з катэхізму скажуць, так, асоба боская, сын Божы стаў чалавекам, быў укрыжаваны, памёр, уваскрос дзеля нашага збаўлення. Формулу мы ўсе знаем, гэтыя праўды веры. Але сапраўды, калі мы скажам, кім для цябе ёсць Езус, то на гэтае пытанне не можам адказаць толькі формулай. Не. Мы павінны ўзглянуць на сваё жыццё і якое месца у маім жыцці занимае Езус. Кім ён для мяне сапраўды з'яўляецца? Хто ён для мяне? Хтосьці можа сказаць сябар, можа сказаць збаўца, Бог. Але каб мы сапраўды ўзглянулі на адносіны свае, на сваё сэрца і якое месца Езус занимае ў маім жыцці. Іля часу я праважу з Езусам. Не для Езуса ахвярую, але з ім прабываю. Што я яму гавару? Чым я з Богом, з Езусам дзелюся? Чи я дзелюся толькі якімі-то сваімі праблемамі? Калі складаная сітуацыя і гавару «СОС, Езус, ратуй», не? Кнопка «СОС» включаецца, трэба мне дапамога. Чи я болей пазваляю Езусу даведацца пра мяне? Ці я болей распавядаю Езусу пра сябе, пра свае мары, пра свае прагнення, пра тое, што я перажываю. Бо адкрыццё, кім з'яўляецца Езус. Видите, апосталы, вучні хадзілі з Езусам, былі сведкамі цудаў, якія Езус чыніў. Былі сведкамі навукі Езуса, мудрасці евангельскай, якую ён распавядаў усім людзям. Былі сведкамі цудаў, розных цудаў і ўваскрашэння, і цудаў былі размнажэння хлеба, калі Езус накарміў галодных, як буру на моры успакоіў. Але прыходзіць час выпрабавання, яны астаўляюць Езуса, уцякаюць, бо пад крыжом астаўся толькі Ян. Баяліся за сваё жыццё, турбаваліся і так далее. Святы Пётр 3 раза адрокся. І гэта адкрыццё, кім для мяне ёсць Езус, якое ён месца занимае ў маім жыцці, вельмі важнае. Бо нашае жыццё, мы дарастаем, і кожны дзень змяняецца. І адносіны, так як мужчыны з жанчынай, мужа з жонкай, яно змяняецца кожны этап, кожны год. Яно можа укрепляцца, можа аслабляцца. Таксама адносіны дзяцей і бацькоў, яны могуць укрепляцца і больш на даверы будавацца, але могуць быць гэтыя адносіны станавіцца далёкімі. Дзеці і бацькі могуць станавіцца для сябе чужымі, неадкрытымі людзьмі. І таксама мы з Езусам недастаткова, атрымаўшы хрост, сказаць, што я станаўлюся чалавекам веры, і я буду чалавекам веры, і гэта я ўжо гэтую печаць маю. Хросту, печаць на свидетельстве хрещення, я хрещаны, я католік, чи я православны, чи я хто які.
Все, у меня документ есть, не? Недостаткова распачаць дарогу праз хрост, але трэба яшчэ дарогай гэтай ісці. Крочыць. І таму падчас хросту адбываецца адрачэнне ад зла, вызнанне веры. Як малыя дзеці атрымліваюць хрост, то бацькі хросныя і радныя засведчваюць аб вернасці і адракаюцца ад зла у імя гэтага дзіцяці. Але потым гэтае дзіцё і потым я ў сваім жыцці кожны раз павінен быць верным гэтым абяцанням святога хросту. Я павінен быць верным Богу. Кажды дзень гэта пацвярджэнне майго хросту, жыць этой ласкай хросту, пацвярджэннем маей веры, адракацца ад зла, выракацца злога, а вызнаваць веру у Бога. Кажды дзень мае словы, мае паступкі павінныя быць сведчаннем чалавека веры. І тады мы будуем гэтыя адносіны вельмі блізка Езусу. Мы крочым дады за Езуса. І вельмі важна, каб мы задавалі сабе гэтае пытанне. Кім для мяне з'яўляецца Езус? Ці ён прарок, мудрэц, который учыніў, гістарычная постаць, которая учыніла вялікія рэчы ў гісторыі. Ад яго распачынаецца новая эра нараджэння. Выдатная постаць гістарычная, пра якую я памятаю і пра якую я знаю шмат, дзе ён нарадзіўся, дзе ён вырас, дзе быў здраджаны, дзе быў укрыжаваны, дзе быў зложаны у гробе. Чи я толькі гэта знаю у гэтую веду, як да постаці гістарычнай? Чи я маю адносіны з Езусам як з жывым, праўдзівым і прысутным Богам, асобай, якая жывая пры мне ёсць, да якой звяртаюся, калі малюся, мае словы не ідуць дзесьці у космас, але яны адресаваныя да канкрэтнай асобы, Сына Божьего. Чи ён з'яўляецца тым прарокам, который мне падказвае, як распазнаць знакі ту на зямле, якія вядуць мяне да збаўлення і да неба? Чи сапраўды я разумею і адкрываю у Езусе Месію, то значыць той, хто памёр за мяне, каб я жыў. Той, хто аддаў сваё жыццё, каб я жыў. Той, хто ахвяраваў сваё жыццё, каб я мог жыць у вольнасці дзіцяці Божага, у вечнасці. Кім ён для мяне ёсць? Чи кімсьці далёкім, чужым, чи кімсь блізкім і дарагім? Трэба задаць сабе гэтае пытанне. Я часу ад часу задаваць яго. Бо недастаткова адзін раз вызнаць веру, недастаткова адзін раз адкрыць, што сёння для мяне Езус сябар, Месія і збаўца. Але заўтра можа мае адносіны памяняцца да яго. І таму кожны раз адкрываць, якое месца Езус занимае у маім жыцці, у маім сэрцы і ў маёй сям'і. Амен. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община «Мужчины Святого Иосифа» хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски.
Спасибо за молитву и помощь. С Богом!